101 паляўнічий на скарби. «О, Роджер, як мне подобається наш новий дом!» – сказала Аніта. «А якое тут свежее і чистое повітря! Не той, що у Лондоні! І далматинцам тут простора для гульняв!» «Так-так, було б файно, каб яны обмяжовувалися тільки гульнями!» – зауважив Роджер. «Яны перарылі ўвесь сад! Толькі паглядзіце!» Раз'юшана ўсклікнула на Ані. «Пара пакласці гэтаму канец! Інакш замест клумбы мы атрымаем шахту!» Аніта, Роджер і Нані накіраваліся ў гасцёўню, каб паглядзець, чым займаюцца астатнія шчаняты. «Вось у чым рэч! Не дзіўна, што яны толькі і думаюць, як бы паклупаць зямлю!» – сказала Аніта. «Нагледзеліся тэле-шоу!» – пагадзіўся Роджер. «Юныя шукальнікі скарбаў! Гэта жах, а не шоу!» – прабурчэла Нані. Пасля тэлеперадачы Аніта і Роджер выбралі хвіліну для выхаваўчай размовы са шчанюкамі. «Усё гэта занадта далёка зайшло!» – пачаў Роджер. Але варта яму было паглядзець на забаўныя шчанячыя пыскі, як строгасць у голасе кудысьці знікла. Калі Аніта і Роджер выйшлі з пакоя, Понга і Перыта вырашылі паразмаўляць са шчанюкамі па-свойму. Яны спадзяваліся, што добрая набранка падзейнічае. «Вы павінны спыніць раскопкі ў садзе шчаняты! У нас такі цудоўны дом! А вы толькі і можаце што псаваць!» – рыкнуў Понга. «Аніта, Роджер і Нані столькі працавалі над нашым садам!» – дадала Перыта. Шчанюкі панура апусцілі галовы. Але іхнія хвосцікі кожны раз нецярпліва рухаліся пасля слова «капаць». Аніта і Роджер выйшлі ў сад, каб чарговым разам закапаць вырытыя шчанюкамі ямкі. Аднак пары падабалася рабіць нешта разам. Да таго ж стаяла цудоўнае надвор'е. «Працаваць у садзе адно задавальненне!» – захаплялася спачатку Аніта. «Ды гэта нават і не праца!» Але праз колькі гадзін стараннай работы ейны настрой змяніўся. «Ох, садоўніцтва – найцяжэйшая праца ў свеце!» – паскардзілася яна. Наступны ранак пачаўся з непрыемнасцяў. Нані адвяла Аніту і Роджера ў сад, дзе красаваліся новыя ямкі. «Вось табе і маеш!» – ўсклікнуў Роджер. «Што будзем рабіць?» – нервова пацікавілася Аніта. І тады Роджер паведаміў, што збіраецца пабудаваць для шчанюкоў новы дом. «Але…» – была пачала Аніта. «Ніякіх але! Пакуль не навучацца сябе паводзіць, будуць сядзець у будцы!» Калі будка-загон была гатовая, Роджер пачаў склікаць шчанюкоў. Малыя неахочучы сходзіліся да загона. Яны не зусім разумелі, для чаго прызначана канструкцыя, але даверу яна ў іх не выклікала. Понга і Перыта ўсхвалявана назіралі за сумным шэсцем шчанюкоў у будку. Калі апошні шчанюк увайшоў у сярэдзіну, Роджер, Аніта і Нані сталі назіраць. «О, Роджер!» – нарэшце не вытрымала Аніта. «Яны такія няшчасныя!» «Ну, калі б яны не капаліся ў садзе!» – павучальна пачаў Роджер. Але раптам адчуў сябе такім самым няшчасным, як і маленькія далмацінцы. Шчаняты ўжо пачалі скуголіць у будцы, калі Нані сказала. «У мяне ідэя! Кожным ранкам, як развіднее, я буду вадзіць малятак на вялікі шпацыр цераз лугі, а там ужо хай сабе капаюць, колькі душа хоча. Ім жа ў кожным разе патрэбна размінка». «Выдатная ідэя!» – ўсклікнулі Аніта і Роджер у адзін голас. Наступнай раніцай Нані прачнулася вельмі рана. «Гожанькі дзянёк для добрага шпацыру!» – падумала яна ў голас. «Даследуем наваколлі. Будучае знаёмства з суседзямі так інтрыгуе! Вох, я проста як школьніца ў першы дзень вакацый!» Хутка Нані ўжо падыходзіла да будкі. Убачыўшы яе, далматінцы адчайна завілялі хвастамі і нецярпліва заскакалі.
Добрий день, собачки! Просто чудовний ранок! Приговорювала Нані, відчиняючи дверці. І дружна щенячая компанія висипала на ранішнє сонійко. А праз некалькі хвилин усе уже були на просторним квятістим лузі, де маленькі собачки стали носитися, перекульваючи одно одного. «Не розбігайтеся, гарези!» – кричала їм Нані. «А ви приглядайте за малими як слід!» – поклікала Нані Понга і Піриту. «Глядіте! Маленький гайочок посярод луга!» Раптом позвала щенюков Нані. «Ходімте поглядім, що там за ім! Може, там і веселая рачулка, або срібне озеро, або величная гора! Ах, що гэта я? Які у Англії гори! Усе одно, за гэтым гайочком мусіць быць нешта захапляльнае! Тут тільки старий кар'єр! Признаться, я чекала чогось більшого!» Розчаровано промормотала Нані, коли гай застався ззаду. «Ну, добре, ми видатно прогулялися, можна вертатися додому!» Нані повела собачу компанію назад, і тільки щасливець застався. Сидячи на краї ями, він почав гучно брахать. «Давай, щасливець, пойшли, тут нема нічого цікавого для нас!» кричала щенюку Нані. «Кажу тобі, гэта тільки стары кар'єр і нічого болей! Щасливець, я до кого звертаюся! Завтра ти з нами на шпацер не пойдеш, непослухмяна собачка!» зловалася Нані. «Отпусти мою сукенку, ти яе сапсуєш!» Але щасливець моцно учапіўся ў падол. Ён тягнув Нані туди, дзе учуў нешта вельмі важнае. І покольки Нані не хотела, каб сукенка порвалася, ёй довялося ісці следом. «Боже мой!» – ускликнула Нані, калі щасливец привёў яе до нейкага закінутага агрегата. «Гэта яшчэ што такое? А ты уважлівы собачка, щасливец! Аднак што ж гэта? Як дзіўна! Вось помню, яшчэ калі я была дзяўчынкай і жыла на ферме, мы з сяброўкай заняліся пошукамі скарбаў у суседа ў агародзе. А потым прыйшоў сусед і нас...» Калі шчанюкі апынуліся на дне вялізнай ямы, яны разам узяліся капаць у тым месцы, дзе шчаслівец заўважыў вялікую дзіўную костку. Адшукаўшы недалёка рыдлёўку, Нані захоплена дапамагала далмацінцам. І хутка яны знайшлі мноства костак. Некалькі гадзін працы проста выматалі шукальнікаў скарбаў. «Усё досыць на сёння!» – вымавіла Нані. Але сабакі ўсё неслі і неслі свае знаходкі ў зацішны куток кар'єра. «Пара дамоў, бо Роджер з Анітай пачнуць хвалявацца!» «Абяцаю, завтра мы вернемся сюды і не пакінем і каменя на камені!» А Роджер з Анітай між тым так уцягнуліся ў апрацоўку саду, што нават не заўважылі доўгай адсутнасці Нані і шчанятаў. Калі пасля ўсіх прыгод Нані і далмацінцы нарэшце вярнуліся, іх сіл ледзь выстарчыла, каб паразлягацца на адпачынак у цяньку. Аніта і Роджер з цікаўнасцю разглядалі кампанію. «Ах, не думаю, што яны яшчэ калі-небудзь будуць капацца ў садзе!» Сонна мармытала Нані. «Мы... То бок яны капаліся цэлую раніцу! Там такое дзівоснае месца!» І Нані заснула следам за шчанюкамі. Наступны ранак зноў сустрэў Нані і далмацінцаў у дарозе да кар'єра. Аніта і Роджер яшчэ нават не прачнуліся. «Вядома, я не магу быць упэўненая», – тлумачыла Нані сабакам. «Я ж не спецыялістка, але маю такое адчуванне, што мы адшукалі нешта асаблівае! Так-так, нешта асаблівае!» З гэтымі словамі Нані шматзначна паказала на вялікую кнігу, якую несла ў руках. «Думаю, загон можна разабраць», – падзяліўся з Анітай сваім меркаваннем Роджар. «Выглядае, што ідэя з прагулкамі спрацавала. Цяпер сабакі так стамляюцца, што ім не да капання ў садзе».
Сапраўды, адазвалася Аніта. Да таго ж, пакуль яны гуляюць, мы можам зрабіць наш садзік яшчэ прыгажэйшым. У мяне таксама ёсць ідэя. Цэлы тыдзень кожную раніцу Наня і далмацінца капаліся ў сваім кар'еры скарбаў. І нарэшце там не засталося ані воднага нявыкапанага каменя. А гара старых костак заўважна вырасла. Прыйшоў час звярнуцца да знаўцы. І вось аднойчы пад вечар Наня ў атачэнні стомленых і шчаслівых шчанятак села пісаць ліст. Ліст знакамітаму прафесару Драгамілаву, аўтару той самай кнігі, якую Нані вывучала. А пакуль Нані была занятая лістом у сваёй спальні, Аніта таксама пісала ліст, але ў гасцёўні. Гэта была заяўка на ўдзел у мясцовым садовым конкурсе. Пераможцам у конкурсе станавіўся той, чый сад быў самым прыгожым і дагледжаным. «Думаеш, мы маем шанцы перамагчы, га, Роджар?» – спытала Аніта задуменна. «Упэўнена, мясцовыя жыхары знаюцца на садоўніцтве. Не тое, што гараджане на кшталт нас». Адказам Роджара была толькі меладычная «Траля-ля-ля-ля». Ён таксама быў заняты напісаннем. Ён пісаў новую песню. Праз колькі дзён у кар'еры з'явіўся прафесар Драгамілаў уласнаю персонай. Атрымаўшы ліст ад Нані, ён вельмі захацеў паглядзець на знаходкі асабіста. «Вось як усё было!» – закончыла Нані расказваць гісторыю раскопак. «Калі б не шчаслівец, мы б не ўбачылі гэтую самую першую і вялікую костку. І калі б не 101 далматінец, ніхто б не адшукаў усіх астатніх костак». «Вядома, пакуль рана рабіць высновы», – тлумачыў прафесар Драгамілаў Нані, пакуль яны грузілі знойдзеныя косткі ў грузавік. «Я мушу старанна вывучыць кожную з гэтых костак у сваёй лабараторыі. Але варта прызнаць, выглядаюць яны вельмі шматабяцальна». А для мясцовага садовага камітэта настаў гарачы дзянёк. Трэба было як след ацаніць усе сады, што бралі ўдзел у конкурсе. І бліжэй да вечара пераможца быў вызначаны. Лэдзі Джэйн, прадстаўніца садовага камітэта, узнагародзіла Аніту і Роджара дыпломам за самы прыгожы і дагледжаны сад у акрузе. «Уражвае перадусім тое, – сказала Лэдзі Джэйн у сваёй прамове, – што вы прыхітрыліся вырасціць цудоўны сад, калі навокал столькі сабак». У канцы лета паштальён даставіў незвычайны ліст. Нані паспешна прынесла канверт Роджару і Аніце, каб прачытаць ліст разам. «Гэта ад вядомага прафесара Драгамілава», – Аніта вывучала пасланне. «Мы ўсе запрошаныя на адкрыццё спецыяльнай выстаўкі ў гарадскім заалагічным музеі. Тут ніжэй напісана «Пачэсныя госці 101 далмацінец». «Нані, што ўсё гэта значыць?» Збянтэжана пераглядаліся Аніта і Роджар. Наступнай нядзеляй на цырымоніі адкрыцця спецыяльнай выстаўкі ў гарадскім музеі мэр гарадка гаварыў урачыстую прамову перад пачэснымі гасцямі і публікай. Аніту, Роджара, Нані і прафесара Драгамілава словы мэра напоўнілі гордасцю. «Асаблівая ўдзячнасць 101 паляўнічаму на скарбы, якія здзейснілі гэта выдатнае адкрыццё. Дзякуй Нані, якая захавала прагу да прыгод у сваім сэрцы. Упэўнены, у будучыні мноства дзетак зможа чуць такую самую цікаўнасць, гледзячы на гэты шкілет рэдкага дыназаўра, які жыў на нашых землях мільёны гадоў таму».